Латвия рыхтуецца абмежаваць міжнародныя аўтобусныя перавозкі ў Беларусь і Расею. Міністэрства спалучэнняў нашых паўночных суседзяў вынесла на публічнае абмеркаванне праект нарматыўнага рэгулявання, які з 15 кастрычніка абавязвае дзяржаўную памежную ахову не прапускаць нерэгулярныя міжнародныя рэйсы праз пункты пропуску Патэрнікі на мяжы з Беларусю, а таксама Грэбнева і Церахава на мяжы з Расеяй. Тэму працягне Руслан Ігнатовіч. Улады Латвіі заўважылі, што ў апошні час усё больш пасажыраў прыязджае ў краіну, а гэта павялічвае рызыку для бяспекі іх мяжы, якая таксама з'яўляецца знешняй мяжой еўразвязу. З 15 кастрычніка пад забарону трапяць нерэгулярныя аўтобусныя рэйсы. Гэта датычыць, напрыклад, турыстычных аўтобусаў або іншых маршрутаў, што не ходзяць паводле сталага раскладу. У людзей застанецца магчымасць перасекаць мяжу аўтобусамі, што ходзяць па раскладзе. Гэтая навіна з Рыгі прагучала на фоне транспартнага калапсу, што здарыўся напярэдадні 12 жніўня на адным з самых запатрабаваных маршрутаў рэгіёну паміж Менскам і Вільняй. У той дзень два буйныя перавознікі, беларускі Менск-Транс і літоўскі Еўралайнс, абвясцілі, што прыпыняюць большасць рэйсаў у абодва бакі. Асноўная версія, што гучыць сёння з літоўскага боку, адсутнасць неабходных дазволаў. Літва з пачатку 2024 года удвая скараціла іх колькасць з 58 до 29 на месяц. Пры гэтым дакументы выдаюцца на падставе парытэту. Калі літоўскі перавознік атрымлівае дазвол, беларускі таксама мае атрымаць аналагічны. Учора ж у Еўралайнс назвалі і іншую прычыну – вучэнні «Люты воўк 2025» каля беларускай мяжы. А ў каментары Белсату кіраўнік аддзелу міжнародных перавозак Менск-Трансу Андрэй Навагродскі заявіў, асноўная праблема ў адсутнасці дазвольных дакументаў. Пасля скасавання часткі рэйсаў шлях з Менску ў сталіцу Літвы ператварыўся ў сапраўднае выпрабаванне. Адзін з варыянтаў – шукаць прыватных перавознікаў у інтэрнэт-чатах, але ў такім выпадку давядзецца стаяць у чарзе разам з легкавымі аўтамабілямі і заплаціць каля 60 еўраў. Іншы даўжэйшы маршрут праз Польшчу, дзе працуе адзіны пераход Берасце-Тэрэспаль. Замест наўпроставых 188 кіламетраў паміж Менскам і Вільняй давядзецца праехаць праз Варшаву больш за 1000 кіламетраў і правесці на мяжы каля 16 гадзінаў. Балтыйскі рэгіён паслядоўна скарачае магчымасці свабоднага перамяшчэння, пакідаючы беларусам толькі кантраляваныя і прагназаваныя маршруты. Для пасажыраў гэта азначае даражэйшыя білеты і доўгія дарогі. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Набыць крэдытнае жытло цяпер стане складаней. Ад сёння Беларусьбанк павялічыў стаўкі па крэдыце «Іпатэка Экспрэс». Адпаведна, для тых, хто бярэ крэдыт на 20 гадоў для пакупкі кватэры на другасным рынку, стаўка вырасла больш як на 1%, агулам да 18,5% гадавых. На сёння чвэрцю купляў на другасным рынку праходзіць з выкарыстаннем крэдыту. Павялічылася таксама крэдытная стаўка на набыццё гатовага жытла у забудоўніка і кватэры на другасным рынку для тых, хто мае патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоваў. Адметна, што напярэдадні старшыня праўлення Нацбанку Роман Галоўченка заяўляў, маўляў, стаўка рэфінансавання, да якой прывязаны адсотак крэдытавання, застаецца нязменнай, і прычынаў для яе павышэння няма. Наадварот, магчымае нават зніжэнне. Беларускі расследавальніцкі цэнтр апублікаваў расследаванне пра месца віцебскага заводу «Монолит» у ланцугу расійскай ваеннай прамысловасці. На працягу 3 гадоў паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне «Монолит» атрымаў больш за 40 мільёнаў долараў США з продажу кандэнсатараў, якія цяпер знаходзяць у аскепках расійскіх ракетаў. Падрабязней Юлія Цяльпук. На гэтых кадрах Харкаў, дзе сёлета ў сакавіку 60 асобаў былі параненыя ў выніку запуску расійскіх ракетаў «Іскандер». А гэта кіеўская дзіцячая больніца «Ахмаддыт». Летась пасля атакі дзясяткамі крылатых ракетаў Х-101 і калібраў. У аскепках зброі гэтых тыпаў украінскія адмыслоўцы знаходзяць вось такія шматслойныя керамічныя кандэнсатары вытворчасці віцебскага заводу радыёдэталяў «Монолит».
Беларускі расследавальніцкі цэнтр апублікаваў адпаведнае расследаванне ў партнёрстве з Радыё Свабода і украінскім праектам «Слідства Інфо». Монолит поставляет переважно такой российской конторы спецэлектронны комплект, который, у свою чергу, является важным доставцем для российского войсково-промыслового комплексу. Керамічныя кандэнсатары, яны выкарыстоўваюцца не толькі в ракетах, вялікай колькасці ракет, але таксама і в элементах супрацьпаветранай абароны. Да сакавіка гэтага года «Монолит» адправіў расійскаму таварыству спецэлектронкамплект прадукцыю на суму больш чым $40 мільёнаў. 96% паставак складаюць менавіта кандэнсатары з «Монолиту». Прапагандысты летась адзначалі. 99% вырабаў ідзе на экспорт у Россию. А кіраўнік Віцебскай вобласці дадаў. Уже 2 года они показывают очень хороший результат, что не может не радовать. Акурат 2 гады перад гэтым выказваннем Путін увёў войскі ва Ўкраіну. Дастаўнік кандэнсатараў для зброі супраць украінцаў трапіў у 2023 годзе на так званую рэспубліканскую дошку гонару за найлепшыя паказнікі ў галіне сацыяльна-эканамічнага развіцця. Гэта лукашэнкаўская адзнака. Ён жа вылучаў і прадпрыемства «Інтэграл», якое пастаўляе расійскаму ваенпраму мікрачыпы, што таксама раней высветлілі ў беларускім расследавальніцкім цэнтры. Узоры мікраэлектронікі, якую хваліцца рэжым, не ёсць прагрэсіўнымі, кажа Станіслаў Івашкевіч. Яны не падыходзяць для сучаснай тэхнікі, але добра падыходзяць для тэхнікі ваеннай. Таму што там не трэба, каб гэтыя мікрачыпы былі маленькімі, каб іх было мноства функцыяў, функцыі плюс-мінус прымітыўныя па мерках сённяшняга развіцця тэхналогій. Галоўнае для іх пытання, каб яны былі ўстойлівыя да змены тэмпературы, да знешніх шокаў, да удараў. Адметна, што кантрольны пакет акцыяў віцебскага «Монолиту» належыць расійскаму таварыству «Кулон», пастаўніку ваенна-прамысловага комплексу Расіі. Што да санкцыяў, то супраць радыёзаводу пакуль што дзеюць толькі ўкраінскія абмежаванні. Юлія Цяльпук, Белсат. Сотні маладзёнаў начуюць на вуліцы, у намётах, у машынах, на лаўках. І гэта не музычны фестываль, а адзіная магчымасць атрымаць месца ў інтэрнаце Беларускага дзяржаўнага медычнага каледжа ў Менску. Навучальная установа мае толькі 600 месцаў у інтэрнаце для іншагародніх, таму студэнты мусяць запісвацца ў чаргу за сотні да падачы дакументаў. Адна са студэнтак у сацыяльных сетках распавядае, што прыехала за сотні да падачы, але стала ажно 56-ю ў чарзе. Паводле спісу перазоў праходзіў кожныя 3 гадзіны. Калі цягам хвіліны ўладальнік нумару ў чарзе не адказваў, яго пераносілі на апошняе месца. Каб не страціць свайго нумару, дзяўчыне давялося разам з сяброўкамі правесці ноч у намёце. Сама падача дакументаў заняла хвілін 5, аднак, як кажа дзяўчына, не факт, што месца ў інтэрнаце яна ўсё-ткі атрымае. Ну і тут невялічкая рэмарачка. Відэа, на якім, уласна, былі зафіксаваны гэтыя чэргі, гэта начаванне на вуліцы, і відэа, якое разляцелася спачатку ў сацыяльных сетках, пазней было выдаленае. Ну, бо калі узгадаць вось эту ўжо знакамітую антыкавідную фразу Лукашэнкі, вы бачыце вірус, вось і я яго не бачу, тут таксама можна прымусіць выдаліць відэа, і ўсё, вы бачыце праблему, і я не бачу, і нема. Вельмі красамоўна. Градус на беларускіх трыбунах неўзабаве можа падняцца. І не толькі праз зацятае змаганне спартоўцаў. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю ў сваім тэлеграм-канале запусціла пытанне, каб даведацца, ці варта дазволіць продаж піва і слабаалкагольных напояў падчас спартовых імпрэзаў непасрэдна на трыбунах. У якасці прыкладу прыводзяць Менск-арэну. Большасць апытаных, амаль 60%, падтрымалі такую ідэю. Каля 30 выступілі супраць. Крыху больш за 10% мяркуюць, што права выбару варта пакінуць арганізатарам. Традыцыя піць грамотна у нас не вельмі распрацована, і вы бачыце, колькі злачынстваў па прычыне з-за алкаголю з'яўляецца ў краіне. Але вялікія грошы, якія ад падаткаў па продажу алкаголю прыходзяць у бюджэт, яны значныя, і
зараз для бюджэту гэта значна шукаць больш магчымасці прадаваць алкаголь людзям. Ну і калі вы пабачыце усе дыктатарскія краіны, такія як Беларусь, як Расія і іншыя, то алкаголь там самае таннае, што ёсць, самае лёгкае, што можна купіць. Цяпер, згодна з законам аб масавых мерапрыемствах, у Беларусі забароненая рэалізацыя алкагольных напояў, у тым ліку піва, непасрэдна на спартовых аб'ектах і на прылеглай тэрыторыі за 2 гадзіны да пачатку падзеі. Правіла дзеі ўжо больш за 15 гадоў. Былі, што праўда, і выняткі. Да прыкладу, падчас хакейнага чэмпіянату свету і другіх еўрапейскіх гульняў. Тады ўводзілі часовыя дазволы на продаж слабаалкагольных напояў. У якасці аднаразовай захады ў фан-зонах і на арэнах арганізоўвалі абмежаваныя пункты продажу разліўнога піва.